Картэр паскорыў сваю машыну, праязджаючы міма, і не замарудзіў, пакуль машына не паднялася на ўзгорак, дзе нарадзілася яго маці, яе продкі перад ёй. Дзе старая белая сядзіба ўсё яшчэ горда глядзела праз дарогу на цудоўную панараму камяністых схілаў, зялёных далін, далёкіх шпіляў Кінспорта і адвечнага спячага мора на самым далёкім фоне. Потым пачаўся больш стромкі схіл. Сонца ўжо было бліз вяршынь лесу, калі Картэр дасягнуў падножжа. На палове шляху ўверх на павароце ён спыніўся, каб аглядзець разгорнутую ўнізе мясцовасць, залатую, асвечаную касымі промнямі чарадзейства, што лілося з сонца на захадзе.